Шаноўныя сябры, падпісанты, гледачы, з вами Алесь Пазняк і гэта беларускі крок. Вы ўжо глядзелі падземныя гутаркі з Зянонам Станіславовичам Пазняком, лідарам нацыянальна-вызвольнага руха «Вольная Беларусь». Чытаючы вашы каментары, я заўважыў, што хтосьці хоча, каб падземныя гутаркі з'явіліся ў больш сціслым варыянце. Таму у падземных гутарках выбраныя вы можаце пабачыць сок, цікавае, на мой погляд, тое, што павінна прагучаць яшчэ раз з падземных гутарак першай часткі і другой часткі. Калі ласка, да вашай увагі выбраныя падземныя гутаркі з Зяноном Станіславовичам Пазняком. Людзі жывуць, яны між сабой размаўляюць, абменьваюцца інфармацыяй. І людзі ведаюць, што такі Кастусь Каліноўскі, і ведаюць, што такое прапаганда. Ну, але заўсёды былі людзі, адныя разумнейшыя, другія меней разумнейшыя. Таму нічога дзіўнага ў тым няма. Я не лічу, што это прапаганда дурацкая. Яна адыграе нейкую важную ролю і зможа знішчыць вобраз Каліноўскага. Это смешна. Таму я не адношуся да этого сур'ёзна. Каліноўскі – это тое самае, што плявузгаць на Ісуса Хрыста. Плявузгаюць жа ўжо 1000 гадоў, нават болей. Ну што? Таму, не, гэта не тая фігура, Кастусь Каліноўскі, якую можа знішчыць прапаганда. Глупства это ўсё. Таму я сур'ёзна не адношуся да ўсіх гэтых прапагандысцкіх паходаў. Нейкі там тэатр арганізаваў такі Халезіна. Такая, тут хацеў сказаць дрэннае слова, это такая дрэнь пад відам тэатра. Гэта ўсё в стылі маразму сучаснага тэатра, які пачаўся даўно. Ён пачаўся яшчэ пасля вайны. Адразу пасля вайны это пачалося. І гэты маразм зараз даходзіць да такога стану, што прапала эстэтыка, а фігурыруе антыэстэтыка. Прытым тэатры гэта паказваюцца такія рэчы абсалютна амаральныя, амаральныя візуальна. Там людзі голыя, там трасуць палавымі органамі. Усё такое ёсць таксама. Ёсць такія тэатры, поўна это ўсё. Это лічыцца чуць не перадавое, чуць там не рэвалюцыйнае. Таму у тэатры зараз проста залезла брыдота. І зараз сказаць, што ёсць нешта такое светлае, на што можна раўняцца, як, скажам, 50-х гадах. Адзін наш мастацтвазнавец сказаў, калі памёр Феліні, то кіно знікла. У нейкай ступені гэта так. У нейкай ступені так. Але кіно яшчэ не знікла ўсё-такі. А з тэатрам большы такі крызіс вельмі даўно пачаўся. І што б там не было, які б там не быў рэжым, ён усё роўна нашу у Беларусі падпарадкоўваецца гэтым пэўным, так сказаць, законам гэтага знішчэння. Скажам, людзі, якія жывуць у камфорце, ясная справа, там вялікіх духоўных дасягненняў не будзе. Это паяўляецца новы тып асобы. Інфантыльны, безадказны. Гісторыя это паказвае не першы раз. А у нас, здавалася б, сітуацыя трошкі другая, няма таго і камфорту ўсё, а асоба ўсё роўна такая самая. Ёсць такія цывілізацыйныя моменты, якія перадаюцца ў ментальнасці, ў духу, а не толькі стаяць на матэрыяльнай аснове, хаця аснова матэрыяльная ёсць. Я думаю, што гэта звязана, што мы трапілі
в агульную цывілізацыйную дэградацыю. Вот. Нема зараз гігантаў духу ні на захадзе, ні на ўсходзе. Нема вялікай літаратуры. Не нараджаюцца новыя быкавы. Нараджаюцца. Вот. І гэта вельмі такое яскравае сведчанне дэградацыі духоўнай нашай заходняй цывілізацыі. Мы адносімся да заходняй цывілізацыі. Мы, беларусы, адносімся да заходняй цывілізацыі. Як нашчадкі Вялікага княства. Так, і вся эта сістэма каштоўнасцяў культурных усё, яна наша, еўрапейская. Вот. Все, што нанеслася там з усходу, з Расіі, ўсё, яно ўсё ў стане маразму, яно ў стане некого паскудства, вычварэнства. Усё. Это ўсё не прывялося. А вот тое, што глыбока сядзіць у нашай еўрапейскай душы, гэта ёсць. Вот. Таму ёсць вялікія надзеі адраджэння, бо ёсць здаровая аснова, яна існуе у народа нашага. Вот. Таму я вельмі аптымістычна гляджу, што абваліцца гэты рэжым, все гэта пойдзе хутка. Бо ёсць законы і ў літаратуры, і ў грамадстве, калі, скажем, вельмі прыгнечанае развіццё, духоўнае, мастацкае, там, чалавечае, яму проста не даюць развівацца. І потым раптам магчымасць это ўзнікае. То гэтае развіццё ідзе шляхам паскарэння. Беларускай літаратуры, вот яна, ёй не трэба было 100 гадоў 19 стагоддзя. Яна была прыбіта ў 19 стагоддзі. Вот. Паўлюк Багрым пісаў, адзін верш астаўся, яго знішчылі. І мы не ведаем, што ён пісаў. Толькі адзін верш застаўся. Так? І вот 905 год, наша ніва, пайшла наша літаратура, і яна прайшла гэты шлях за некалькі гадоў. За 10 гадоў. Усе гэтыя стылі, ўсё пайшло. І сімвалізм, і рамантызм, і рэалізм, ўсё хутенька пайшло. Яно развівалася з паскарэннем. Вот. І вот гэтую з'яву ў літаратуры адлюстраваў наш вялікі геній Максім Богданович. У 915 годзе напісаў спецыяльны артыкул аб развіцці мастацтва паскарэння. Толькі дзесьці праз 50 гадоў там у Балгарыі нехта Гачаў дысертацыю напісаў на эту тэму, потым наш там Каваленка з Гачарова спісываў это ўсё. Но Богданович гэта ўсё. І Богданович, колькі яму тады было гадоў? Маладым ён памёр. Яму было 23 гады, здаецца, тады, калі ён это напісаў. Это геній. Такі ўзровень мыслення, такого разумення мастацтва, ўсё у такія гады гэта толькі ад Бога. Дык вот Богданович это паказаў. І гэта закон, які існуе і ў грамадстве, і існуе ў літаратуры, у мастацтве, і нават у прыродзе. Калі вы бочку, у якой сталілі агуркі, паставілі вясной на зямлю, а потым сярэдняе лета знялі, і бачыце, там белая трава, без хларафілу. Праз пару дзён яна будзе зялёная, тут жа пачне расці. Вот табе працэс паскарэння ў прыродзе. Для чалавека свабода вельмі важная. Але не свабода таксама важная. Можа, нават важнейшая для культуры. Свабода і несвабода павінны быць у гармоніі. І ўсё нашае грамадства, яно пабудавана на свабодзе і на несвабодзе. Свабода для чалавека. Чалавек можа выказваць то, што ён думае, мае магчымасць працаваць. Жыць як хоча. Да, як хоча, але ёсць крымінальны кодекс. Так?
І ёсць ёсць фінансавыя так усякія абмежаванні, ўсё. І ты не можаш рабіць, што хочаш, калі ты другому чалавеку будзеш шкодзіць. Цябе пасадзяць у турму. А гэта не свабода. Так. Вот. Значыць, для грамадства ўсяго вот гэтая несвабода так жа важная, як і свабода. Ёсць баланс. Вот. І калі гаварыць так, што раблю, што хачу, свабода без берагоў, я вот усё, я магу тут голы выйсці на вуліцу, я магу ўсё. А другім это прыемна? А да чаго это прыводзіць? І гэтак далей. То есть тыя напрацоўкі культуры, якія зробленыя чалавецтвам, яны зараз разбураюцца пад выглядам свабоды. Так? Таму што люди забывают, не то, что забываются, им это не растлумачено многим, что не свобода нам потребна, каб грамадство існавала. Иначе яно не может існаваць, калі мы не можем себе абмяжоўваць. Уже не можем, бо гэта не свобода, ёсць парадак. І найвялікшы парадак – это боскі парадак, які датычыць увогуле маральнасці чалавека, як трэба жыць у прыродзе і як павінны жыць паміж сабой. Это хрысціянска-юдэйскія каштоўнасці. Ну так. Ось. Таму зараз то, што мы бачым, это ідзе такі, да глебе таго, што чалавек свабодны, все, гэта галоўная каштоўнасць, а астальное як быццам нічого не існуе. І от ствараецца чалавек інфантыльны, які нікога не паважае, які эгаіст, які жыве сам сабе, вось, які эксплуатуе свае прыродныя страсці, недахопы. Вось. І гэта можна, аказваецца, все, можна разбурыць чалавецтва на аснове вот гэтага паняцця чыста прыроднага. Чалавек да культуры ішоў, абмяжоўваючы прыроду. Ну, да гэта ішоў. Да маральнасці, як чалавек ішоў, абмяжоўваючы свае палавыя страсці. Стварэнне сям'і, стварэнне маралі, ўсё. Іначай грамадства не існавала б. Яно жывёла абмязована інстынктам. Жывёла не робіць зла. Яна жыве інстынктам. Вот. Але гэты інстынкт накіраваны на прадаўжэнне роду, на, так сказаць, каб від развіваўся, все ж это разумна зроблена. Вот. А вось эксплуатацыя свабоды без берагоў, яна прыводзіць да таго, што разбураецца чалавек, разбураецца. І все гэта пад відам, значыцца, таких перадавых поглядаў. І вот да Ілона Маска, які быў таксама, вядома, фігура Ілон Маск цяпер. Сябар Трампа. Сябар Трампа, ўсё. Ён левак быў такі чалавек, да яго прыходзіць сынок і кажа: «Тата, а я хачу быць дзяўчынкай». Значыць, у гэтай шкоднай школе, дзе знішчаецца аснова, біялагічная аснова існавання чалавека. Вот. Дзіця прынесла вот такія думкі. У нас з 94-го года не нарадзілася больш геніяў і няма такіх свяцівых, як былі ў літаратуры. Это не толькі рэжым Лукашэнкі. Это агульная з'ява. Бо фактычна вот такі рэжым, які зневажае нацыю, культуру, гісторыю, ён павінен, наадварот, нараджаць моцных людзей і моцную літаратуру, і мастацтва барацьбы. Яно павінна быць. Дзе яно? Дзе яно? Вот і справа. Таму тут больш глыбокія карэнні, і глядзець трэба, не думаем, памылімся, што толькі знішчым гэты рэжым, і ўсё будзе добра. Будуць другія вызванні, яшчэ страшнейшыя. І мы да іх не гатовыя. Мы да іх не гатовыя. Трэба рыхтавацца зараз. От чаму я пішу гэтыя п'есы. Вот. Бо, як кажуць, разумныя людзі былі да нас, будуць і пасля нас. Вот. І каб гэта было падтрымана, каб гэта пашло. Бо выратаванне я бачу толькі у рэлігіі, толькі ў хрысціянстве. Яно дало аснову, яно стварыла новую цывілізацыю, нового чалавека. Яно жыве да сённяшні дзень. І зло, якое пануе зараз на зямлі, першым чынам яны хочуць знішчыць хрысціянства. Усё зло.
Усё яно заўсёды накіравана супраць хрысціянства. І ўвогуле не толькі супраць хрысціянства, супраць ўсяго духоўнага, што ёсць на зямле, у тым ліку і супраць філасофіі разумных людзей, супраць таго ж ісламу, скажем. Вот. Таму, ну, вот такая ситуация с нашим мастацтвом, с нашей литературой. И хочу повторить еще это вельми важно, что знішчэнне, нават знішчэнне России, вот пропадзе эта Россия, развалится, не думайте, что будет счастье у Беларуси. Потому что есть духовные моменты, якія фармуюць асобу, грамадства, и мы не готовы до гэтага ствараць, мы не готовы. Вот возьмите, почитайте. Потому что я человек публичный. Все, что я роблю, оно не тайное. Оно все надрукованное, оно все есть. Вот. Тому займайтесь самоадукацией, будьте культурными людьми, читайте, есть магчымасці, и не задавайте глупых пытанняў. Свое невежество не выносите у основу этих самых своих пытанняў. Тому я про это не хочу нават говорить. Я ведаю, что я робіў, и ведаю, что я зрабіў, и что я роблю. Вот. А перед людьми, які нічого не ведаюць і не хочуць ведаць, ім бескарысна нешта гаварыць. Полк можа сыграць ролю тады, калі успыхне такая вот ситуация подобная, скажем, як у 20-м годзе. Вот некая будзе зачэпка, нешта пачнецца, людзі выйдуць на вуліцу, скажем. Вот, ну, выйдуць нешта людзей задзене. І вот калі гэта адбываецца, то тут дастаткова роты, тут не трэба полка. Вот. Все, ісці на дапамогу людзям, і ніхто не будзе за Лукашенко класці жывот. Это калі ўзнікае вот такая ситуация. Вот. Калі такой ситуации не будзе, то, конечно, ни полк, ни дивизия ничего тут не зробіць. Это будет война. И война дрэнная, потому что, может быть, помеж своими эта война пачаць, это не можно допускать. А вот калі ўзнікне такая вот ситуация, что выйдзе народ, и ситуация павісне, чаго не бояться, вот, то тады дастаткова невялікай групы, якая будзе асновай, супраціву не будзе, яна можа не абавязкова пачынаць ваеннае дзеянне, але яна можа вступіць у перамовы там з вайсковымі, з усімі, все. Это зусім другая ситуация. Вот гэта вельмі важна. Вот. Таму гэта вельмі важна, што ёсць такая у нас адзінка. Трэба яе ўмацоўваць. Я ўвогуле лічу, што калі б можна было яе пашыраць. Ну, тут ёсць шмат прычынаў, якія ну, у тым ліку і з украінскага боку таксама. Таму тут ёсць шмат такіх прычын, якія ну, не даюць пакуль што ну, магчымасці стварыць беларускую вызвольную армію. Хаця робіцца. Справа, все тут, армии няма, але уже есть и форма, и погоны, ну, все уже подрыхтовано, вот только армию створить. Вот. Але то, что есть такая боевая одинка, это батальоны, это реально воюют, они реально воюют. И страты, и есть опыт, все, это наша основа. Вот. Тому, коли успыхне у Беларуси народный уздым, вот гэты полк сыграе свою роль. І гэтага баяцца і лукашысты, все. Але тады будзе так, як яны адразу пачнуць перабывацца на хаду. Не думайце, што будуць класці жывот. Ну, хіба будзе моцны Пуцін і моцная Расія, ну тады расейцы увядуць свае войскі. Але калі там будзе падаць, ну то ўсё. Хутчэй, чым засадам адбудзецца, хутчэй. Вось. І гэты варыянт магчымы. Шаноўныя сябры, беларускі крок можна падтрымаць любым вашым ахвяраваннем. Вы можете перайсці па спасылачке ўнізе і набыць мне кавы альбо гарбаты і такім чынам падтрымаць
тэхнічнае абнаўленне беларускага крока. Усім дзякуй, хто ахвяруе і дапамагае каналу. Шаноўныя сябры, таксама нагадваю, што 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні беларускі крок прызнаны экстрэмісцкім. Разам з YouTube-каналам экстрэмісцкім прызнаны тэлеграм-канал «Беларускі крок» і мае асабістыя старонкі ў сацыяльных сетках Facebook і Instagram. Калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, то падумайце пра вашу бяспеку, а я ведаю, што мяне глядзяць і людзі з Беларусі. Калі ж вы знаходзіцеся за мяжой, то для вас няма нічога страшнага. Таму, сябры, разам працягваем глядзець падземныя гутаркі, выбраныя Зянонам Станіславовичам Пазняком. Выбары зараз праводзяцца як ваенная аперацыя, таму што ён разумее, што могуць быць нечаканасці нейкія. Ён баіцца тых выбараў, таму ён рыхтуе правесці гэтыя выбары з яго гледзяшча бездакорна для захавання сваёй улады. Таму будуць выведзены войскі адпаведныя, пра тое, што напісана. Все ж яны робяць. І міліцыя, і ўнутраныя войскі, і ОМОНы будуць прысутнічаць, будуць бясплатныя аўтобусы, бясплатныя тралейбусы, каб прыехалі. Я думаю, можа, яшчэ на участках бясплатная яду зробяць, а можа, і гарэлку. Таму што вельмі ім важна, каб ўсё-такі прыцягнуць людзей. Хоць яны баяцца, шмат людзей баяцца, але наладзіўшы поўны кантроль і настрашыўшы людзей, бо, канешне, калі будуць войскі стаяць, будуць усё, людзі будуць баяцца, безумоўна. Але з другога боку, ім вельмі важна было, бо для чаго выбары? І для чаго раней праводзяць? Каб нейкім чынам пусціць пыл у вочы, што ён ужо легітымны. Каб потым на гэтай аснове гаварыць, што ён атрымаў легітымнасць. І першая задача – гэта каб шмат людзей было, каб людзі прыйшлі на выбары. Трэба гэта будзе засведчыць ім. І таму для іх гэта вельмі важна. І тут уступілася ўся тая іхная агентура, усе тыя офісы, там Ціхановскіх, усіх яны ж тут давайце пойдзем на выбары, скажем усім сваю не, усіх выкрэслім. Это старая метода агентурная. Усе яны працуюць практычна на Лукашэнку. Это практычна ідзе справа на яго легітымізацыю. З этого нічого не атрымаецца, таму што не толькі ж гэта вырашае, але гэта будзе для яго пэўная зачэпка. Народ же пришел, он же пришел, он же проголосовал. Разумеете, это узнікае такая ситуация, что яны будуць мець пэўную магчымасць, но пропихивать, что яны уже тут маюць нейкую легітымнасць. Это основная задача. Я думаю, что яны гэта правядуць. Што датычыць, пойдуць людзі, не пойдуць, там, дзе запалохаюць, дзе прывязуць, не будзе масавого прыходу. Але все ж таки пэўную частку яны зробяць. Бо не можа збірацца Амерыка, Расія, Украіна і праводзіць перамовы, дзе можа вырашыцца лёс Беларусь. Это мы ўжо рыгу мелі ў 21 годзе. Мы ведаем, што это такое. Таму ён павінен прысутнічаць. Беларусь у вайне не ўдзельнічае. Это не ўдзельнік вайны. І вся эта дэмагогія, якая там як бы спасылаюцца на то, што садзейнічае з тэрыторыі ўсё, яна палітычна нікчэмная, юрыдычна нікчэмная. Таму што сітуацыя тут не такая, як у Францыі, не такая, як была ў еўрапейскіх краінах. Беларусь акупаваная, і супраць этой вайны мільён людзей выходзіў. Это сур'ёзная справа. Народ супраць этого. Лукашенко выконуе роль акупацыйнай адміністрацыі.
Войскі беларускія не ўдзельнічаюць у вайне. Беларусь не ўдзельнічае рэальна. Вот. І ўся это разуменне, рэжым адно, народ другое. Элементарныя рэчы, і гісторыі мы это ведаем, а з Францыі як адбылося. Значна горай, чым у нас. Вот. Таму гэта сітуацыя даказуема, калі будуць людзі, якія будуць там гэта даказваць. Калі там буду я, а я гэта не выпадкова кажу, Карач сказала, што трэба, каб Пазняк быў такі вэрхал падняўся, ай-яй-яй. Гэта, калі б там быў бы я б гэта пытанне, скажем, мог бы паставіць. Яно мела б значэнне, чыста, так сказаць, тэарэтычнае, палітычнае. Таму што там, чаму павінен прысутнічаць Лукашенко? Таму што за ім ёсць рэальная ўлада. Рэальная ўлада ў Беларусі – это Лукашенко. Ён нелегітымны, ён не прызнаны нікім, не прызнаны народам. Але ўлада ў яго – это рэальнасць. І ў палітычных справах, і ў ваенных гэтую справу трэба ўлічваць рэальнасць. Таму ён, як чалавек рэальнай улады, павінен там прысутнічаць. Процівавагай гэтаму павінны быць людзі, якія з'яўляюцца альтэрнатывай яго палітыкі, якія стаяць на пазіцыях дэмакратыі, свабоды, якія стаяць на пазіцыях народа. І ён стаіць на пазіцыі сваёй улады, валодае рэальнай уладай. Павінен быць чалавек, які стаіць на пазіцыях народа. Ён не валодае уладай. Ён проста яго прадстаўнік, але ён павінен там быць. Яны нікога больш не могуць паслаць, як вот гэтага чалавека. І яны шалеюць цяпер. Я разумею, што з этого нічога не будзе, але пытанне пастаўлена так, да якога яны былі не гатовыя, а жыццё паказала. Хто з вас будзе, гаспада, абараняць гэты народ вот так вот перад усімі, перад Пуцінам і Трампам? Хто? Лукашенко больш зробіць, чым гэта сам. Вот у чым справа. Таму гэта сур'ёзнае пытанне. І калі справа дойдзе да таго, што будуць пытанні аб міры, паўтараю, Лукашенко павінен быць, таму што рэальна за ім улада. І павінен быць прадстаўнік народа, які стаіць за народ. От такія прадстаўніцтвы павінны быць. Калі не будзе ні адных, ні другіх, это Рыга 21-го года. Это будуць вырашаць наш лёс. А Путин запатрабуе, што дайце нам Беларусію, мы готовы, Крым аддаць і все. Вот, і так жа будзе пастаўлена пытанне. І гэтага баяцца палітыкі, якія разумеюць, што так можа быць, они ж ведаюць, што такое расійская палітыка. Вот, і гэтага баяцца. Таму от пытанне такім чынам стаіць. Вот. Ну, я думаю, пакуль што гэта чыста такая тэарэтычная палітыка, таму што не думаю, што ў бліжэйшы час дойдзе да нейкіх таких вот перамоў, про якіх гавораць канфармісты, што тут это на умовах России не можа быць міру. Бо это параза Амерыкі, параза ўсяго заходняго свету. Калі будзе паражэнне ў гэтай вайне, то распад практычна немінучы. Ён можа быць розны, можа быць вялікі распад, а можа быць нейкі частковы, можа быць нейкі такі, але гэта безумоўна будзе. Вот. І от тады вельмі важна, каб былі гатовыя ідэі, гатовыя людзі, гатовыя дакументы. Бо зараз это выглядае поўным маргіналізмам. Там Пскоўская рэспубліка, там некалькі чалавек, яны там пішуць, яны там усё, іх выгналі, ўсё. Некаторыя там смяюцца, это там чепуха, это не чепуха. Вот. Таму што калі пачынаецца распад, то тады ён ідзе хутка, і тады людзі за нешта хапаюцца. І калі нічога няма, вылазяць на паверхню авантурысты альбо крымінальнікі і забіраюць уладу. А калі нешта ёсць, хай сабе хоць невялікая група. Ёсць канстытуцыя, ёсць ідэі, ёсць усё. Яны паяўляюцца вот. Вот таму гэтая работа вельмі важная, тым больш, што хай сабе это не шмат людзей, але за гэтым стаіць вельмі рацыянальная ідэя на выпадак
краху імперії. Рацыянальная ідэя захаваць здаровае тое, што можа быць здаровым. Прытым у іх ёсць і гістарычнае абгрунтаванне. Пскоўская рэспубліка. Калі ласка, яны мелі і войска, дыпламатыю свае. Просто ў гісторыі этой Савецкага Саюза это ўсё было скрыта, ніхто это не ведае. Так было. А Новгарадская рэспубліка. Новгород, это ж мова свая была. Это ж все Москва знішчыла. Вынішчылі цэлы народ. Вот. І культуру цэлую вынішчылі. Вот. Таму у іх ёсць аснова для адраджэння. Ну і Інгрыі таксама. Нават у 19 годзе там же была Інгрыя невялічкая, яшчэ пры бальшавіках там арганізована. Вот. Я ўжо не кажу пра Смаленшчыну. У 90-м годзе, калі яшчэ быў Савецкі Саюз, але ўжо Ельцин там ужо іграў роль, усё тут это ўсё так вот вісела на валасочку. Недзе летом 90-го года я быў у Москве, в Верховном Совете. У нас была там делегация, Булахов, Трусов, яшчэ там, я уже не помню хто. І я размаўляў з старшынём абласнога выканаўчага камітэта Смоленска. Аблвыканкама. Такі быў Орлов. Вот. И мы с ним размаўлялі по поводу Смоленщины. И он кажа, что вот у нас такая беда, что у нас земли опустили, няма кому працаваць у районе по 8 тысяч, земли позарастали лесом, Смоленщина упала. И вот, Ельцин выделил нам, сказал, сколько там миллионов, але что рабіць, няма кому. И так мы говорим. Я кажу, что, знаете что, а я вам могу подсказать, что рабіць. У нас Чернобыльская катастрофа, у нас выселяются целые районы, а у нас районы по 90 тысяч. И у нас проблема, мы там переселяем людей в города и все. Вот давайте этих людей пераселім у Смаленшчыну. Яны падымуць гаспадарку, яны будуць працаваць. Тым больш, што вы павінны ведаць, што Смаленшчына – это беларуская земля. И он кажет, да, я сам белгородский, но я это знаю. Я изучал историю, я знаю. Да, я знаю, что это белорусская земля. Это у нас там же и говорят по-белорусски. Разумеется, для меня это было трошки нечакано, что он ведает историю и кажет. Ну так, вот видите, хорошая идея. Да, каже, я поддерживаю. Но это политический вопрос. Треба вырашаць на палітычным узроўні. Я кажу, что мы полностью, мы оппозиция, все, мы полностью это подтрымліваем. Давайте поднимем это питание перед Ельциным и все. Вот и вырашим это питание. Вы не супраць? Не. Но знаете, к нам приезжали из Беларуси. Ваш уровень, конечно, ваших работников, он выше. Так. Начинаю говорить, что а где я буду? Разумеете, я их разумею. Я кажу, что, конечно, это ж, в принципе, когда это будет решаться питание, то это не значит, что повинна меняться вся влада, все это остается на месте, але повинны быть певные прерогативы, школы белорусские, все, это же люди переезжают, это одно. Но самое главное, что в область повинна быть долучена до Беларуси. Разумеете? Угу. Вы долучаетесь до Беларуси, вы остаетесь на местах, все это, але отрымаете статус, все, иди праца. И он каже, я согласен. Только это политичное решение, это, каже, только через Ельцина надо. Это 90-й год, это треба разуметь, когда Ельцин сказал, берите суверенитет там сколько хотите. Так. Это была ситуация такая. И на наступный день мы споткались с представниками, там были депутаты Орловской области, Бранской области и Псковской области. Я Трусов, Булахов не был, мы только с Трусовым были. И мы с ними спотыкались и обмярковывали эту проблему. Что, послушайте,
Вот есть такая проблема, значит, вот переселить. Ну и вот Смоленская область, каб увайсці ў Беларусь. Ці вы падтрымліваеце гэта? Ну і пра Псков усё, каб такім чынам, каб это, значит, яны падтрымалі. Мы уже не говорили, что ну, наконт Браншчыны мы намекнули, что Браншчына – это Смоленшчына некалі, это ўваходзіла ў Смоленскую область. А Орлоўшчына, там таксама беларусы на Орлоўшчыне жывуць, і Пскоўшчына тым болей. Вот. І мы хацелі так, каб яны ўжо падтрымлівалі гэту ідэю. Яны аднесліся вельмі сур'ёзна, эти депутаты, знаете, ну над этим надо подумать. Не стали нешта адразу супраць, але над этим надо подумать. Вельмі добрая ситуация склалася. Старшыня областного выканаўчага камітэта Смоленска, депутат Верховного Совета России, так, і вот гэтыя хлопцы-депутаты, яны ўжо ёсць галасы, яны падтрымалі. І супраць былі. І супраць былі. А у нас это такое вырашэнне было. Па-першае, беларусы ж туды перасяліліся, паднялі б гэтую зямлю. Там же таксама свае беларусы. І у гэты час берите побольше суверенітэтаў, мы Смоленшчыну долучаем. Ну так. Слухайте, я таки был рады, приезжаем в Беларусь, я с Дементеем пробую говорить. Так и так, кажу, вот такие. Что вы говорите? Слушайте, вы думаете, что вы говорите? Какие же это? Да вообще это. И Дементей так зашчырванеўся, значит, так напалохаўся. А вы когда Дементея з кім говорите яшчэ? З этим секретар ЦК быў такі з Малафеевым, які патрабаваў дыктатуру увесці ў Савецкім Саюзе. І ўсё. Калі б у нас замест Дементея быў бы, так сказаць, ну, некі нармальны чалавек некі, так? А замест этого Малафеев быў бы Бразаўскас, вот такого типу людзі, то ўсё было б вырашана. Вельмі правільна вы заўважылі, што беларусы робяцца планетарнай нацыяй. Мы зараз робімся падобнымі на жыдоў. Нас дыскрымінуюць ва ўсім свеце. Это факт. Праблема уладкавацца на працу і з дакументамі, і атрымаць статус, і ПМЖ, і гэтак далей. Вялікая праблема. І узнікае пытанне, навошта это робіцца? Навошта вводзяцца санкцыі супраць народа, які выступіў супраць рэжыму, супраць дыктатуры, за дэмакратыю, супраць вайны. І гэты народ гнобяць, рэпрэсуюць, кідаюць у турмы. Тысячы, дзесяткі тысяч людзей у турме, многіх загінулі. Чаму іх дыскрымінуюць? Яны ўцякаюць. Мільён уцёк. І іх дыскрымінуюць. Санкцыі, якія ўводзяцца, яны ўводзяцца супраць гэтага народа. Не мае права, скажем, набываць падтрыманае адзенне. Ну, людзей шмат бедных у Беларусі. Яны з гэтага жылі. Чаму? Супраць каго санкцыі? Туалетную паперу нават не можна. Лекарствы не можна. Это што, супраць Лукашэнкі? Супраць рэжыма? Што гэта такое? Вот это шмат пытанняў узнікае. А вынік які? А вынік такі, што эканамічныя санкцыі штурхнулі рэжым і эканоміку ў Расію. Яны з патрахамі пайшлі зараз у Расію. Гандаль, які быў напалову ў Еўропе, ён увесь пайшоў у Расію. І пакуль расійская ваенная машына працуе і дае магчымасці, кажуць, ну, зарабляць там, да гэтага часу яшчэ эканоміка трымаецца, але яна пайшла ў Расію. І калі потым узнікне пытанне аб стварэнні новай незалежнай Беларусі, у нас праблемы, таму што у нас абсалютна аднабокая эканоміка атрымліваецца. Вот это адзін момант. І другі момант. Вот уводзяцца санкцыі супраць этого народа фактычна. Прапаганда ж это бачыць. Яна гэтаму народу кожны дзень па тэлебачанні паказвае. Вы паглядзіце, што яны з вамі робяць. Вы паглядзіце. Вот яны якія. Вот это НАТО. Вот они на нас хотят напасть.
От яны што робяць. І што супроць гэтага можна сказаць? Ну, людзі ж бачаць. І вот вынік другі. Пацвярджаецца некаторымі даследаваннямі, хаця я там не надта веру ў іхную дакладнасць, але гэта пацвярджаецца, што павялічылася за часы вайны колькасць беларусаў, якія падтрымліваюць Расію. Яны лічаць, што трэба быць з Расіяй. Значыць, яны штурхаюць не толькі эканоміку і рэжым штурхнулі з патрыхамі, яны нават народ, вось, які ўжо на захад 10% прыбавілася, можа і болей. Вот, якія на захад, бачыш, што так захад наш жа вораг. І хто это робіць? Это робяць тыя палітыкі, якія ўводзяць вот гэтыя санкцыі супроць народа. Пад відам таго, што яны з рэжымам змагаюцца, ну і выкарыстоўваюць усякія тут агентурныя тут всякие офісы, тут всякие кабінеты, тут всяких латушак і ўсё такое. Выкарыстоўваюць вот эту публіку. Вот, гнобяць гэты народ. Так вот, з гэтым звязана і дыскрымінацыя па ўсім свеце. Яны не могуць, ну чым вы можаце это растлумачыць? Як толькі беларус, значыцца, неважна, дзе ты ёсць, ці ў Нідерландах, ці ў Чэхіі, там, ці ўсюды узнікаюць праблемы. Я ўжо не кажу пра Літву. Таму што найбольш антыбеларуская пазіцыя, найбольшы вораг Беларусі – это Расія. Другія ідуць цяпер літувісы. Літва. Вот што парадаксальна стала. Это вынік з гэтымі вот санкцыямі, з гэтымі пераследамі гэтых людзей толькі таму, што беларус, толькі таму, што чалавек некалі быў у войску, ваяваў у полку Каліноўскага. Яго не прынялі, паехаў у В'етнам, яго здалі, ён у турме зараз. Што вы робіце, гаспада? Што за палітыка такая? Все забыта. Забыты 90-е гады. Вот тое, што я расказваў, калі Москва патрабавала праз Дземінцея забраць Вільню. Во гэты чалавек паехаў туды ад фронту, я ўжо быў дэпутатам, і сказаў, што гэта нічого не будзе, это все афёры, вся это кажуць. А калі б это быў бы Жириновский? Все, ребята, отдавайте Вільню. Паднялі б этих камуністаў, зрабілі б закалат, авантуру, зрабілі б гарачую точку тут, ўсё б зрабілі. Ну не на тых нарваліся. Яны то нічого не помняць цяпер. Яны нічога гэтага не помняць. Вот это уражвае надзвычай, што вот эта палітыка, тут нямецкая палітыка вот сваіх інтарэсаў, потым вярнуцца да адносінаў з Расіяй, мець танны газ, мець танную нафту, мець замест Беларусі гэты мост, так сказаць, каб это не яна была, кажуць, ну, залежная эканамічна ўсё. Вот гэтая палітыка, яна ўплывае зараз, ну, на ўсе адносіны да Беларусі. Таму што прыбалтыйскія краіны, яны заўсёды былі пад уплывам нямецкай палітыкі. Немцы рабілі палітыку через Латвію, через Літву, і цяпер это робяць. І гэтыя ўсе санкцыі, гэта квайпецкія тэрміналы, гэтая чыгунка, это ўсё нямецкая палітыка. Маленькія краіны, яны робяцца, ну, аб'ектамі ці суб'ектамі чужой палітыкі. Мы это бачым усё. І вот то, што вы сказалі, што мы робімся планетарнай нацыяй, так вот мы робімся габрэйскай нацыяй. Што мы зараз пераследуем ва ўсім свеце. Не так, як габрэі, безумоўна, але мы робімся некім праклятым народам. За што? Мы змагаемся супраць дыктатуры, супраць Расіі. Вот. Так вот, гэта трэба зразумець, што мы, беларусы, наш лёс, наша будучыня, наша культура, наша існаванне залежыць ад нас саміх. Не шукайце сяброў. Мы павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць, аб'ядноўвацца. Нас у свеце каля 3 мільёнаў цяпер. Тут, на захадзе, трэба ствараць альтэрнатыўную Беларусь. То, што стварылі нашы эмігранты пасля вайны. Яны тут стварылі цэрквы,
Яны тут стварылі палітычныя арганізацыі, тут Рада БНР, яны стварылі выдавецтвы, выдавалі кнігі, выдавалі газеты. Все было, все. Это была альтэрнатыўная Беларусь. Літаратура тут акула, якія паэты наши, пісьменнікі, Салавей, Арсеньева. Десяткі людзей. Іх было, а колькі іх было? Іх было 5000 прыехала в Амерыку. Цяпер нас каля 3 мільёнаў па ўсім свеце. Так вот, мы, беларусы, павінны зараз ратавацца такім чынам, што нас шмат. Мы павінны, я думаю, мы павінны стварыць сусветны беларускі кангрэс. Мы павінны тут альтэрнатыўную Беларусь яднаць, ствараць. І яны, тыя, якія праводзяць палітыку дыскрымінацыі, вот, яны штурхаюць нас на гэта. Так як некалі габрэяў штурхалі, вот это антысемітызм штурхаў усё, вот яны аб'ядноўвалі, так і нас. Вот. І далей. Наша будучыня, дзе нам быць? Наша будучыня, наш дом, это Беларусь. Это нам Богом дадзеная зямля. Это наша тэрыторыя, это наша гісторыя. Мы выраслі з этой зямлі, і мы на яе павінны вярнуцца і там быць. Вот што, там трэба думаць пра наш дом. Што ж цяпер захапілі гэты дом ворагі, таці там усялякія. Сёння яны там, заўтра іх не будзе. Заўтра павінны прыйсці мы. Вот. Таму дом наш там, і мы павінны думаць, каб гэты дом вызваліць, каб ён квітнеў, і там наша, так як габрэі думалі, па ўсім свеце яны былі распаўсюджаны, але яны хацелі вярнуцца на зямлю абетованую, не вярнуліся. І зрабілі цуд, яны адрадзілі іврыт, не было ўжо этой мовы, яны адрадзілі. А ў нас што? У нас жывая мова, у нас жывая літаратура, усё ёсць. Толькі у галовы набэсцілі Москва столькі людзям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорить. Так вот, задача, каб людзі думалі сваім гонарам, сваёй нацыяй, сваёй мовай, сваёй культурай. У нас это ўсё ёсць. У нас лепшае зараз становішча. А вот задаюць пытанне, а як это зрабіць? А як это што? Вот это ёсць галоўнае пытанне. Як это рабіць? Трэба людзі, трэба энтузіязм, трэба ўсё. Але аснова ёсць. Аснова ёсць. І калі задаць на пытанне ў такім вот плане ідэёвым, дык і адказ ёсць. А вот за работу браться, это уже конкретика, это конкретные люди. И тут может оказаться так, что идеи плавают, идеи хорошие, мы тут выказали, ну, я лічу добрые идеи. А як их ожыццявіць? Трэба люди. Вот. Таму, ну, калі ёсць такие люди, хай они задумаются над этим. Потому что, каб пачаць, не трэба мільёны, трэба некалькі чалавек. Каб пачаць хорошую справу. І потым все пойдзе. Галоўнае, што чалавек, па-першае, павінен не баяцца. Зараз страх апанаваў людзьмі. Не трэба баяцца. Баяцца, баязлівасць – гэта грэх. Па-хрысціянству это грэх. Баяцца не трэба баяцца зла. Са злом можна змагацца всялякім чынам, актыўна, пасіўна. Але самае важнае змаганне са злом – это выхоўваць і вырошчваць і зберагаць добро. Добро ў сябе, у сваёй душы, у сваіх дзецях, у сваім народзе. А добро – гэта наша мова беларуская, наша культура, наша гісторыя, наше імкненне да будучыні, наша вера хрысціянская, наша традыцыя. Гэта ўсё добра, наша мараль, наша павага да бацькоў, да дзяцей, да другіх людзей. Наша імкненне станавіцца на лавачку, здымаючы боты. Это наша культура. Гэта ўсё ў нас, это наша ментальнасць, павага да другіх. Вот гэта трэба захоўваць. Вот.
І калі гэта ўсё будзе, ўсё будзе на случай. Яно працуе само сабой тады. Калі гэта захоўваецца, дабро, ментальнасць, разуменне, калі гэта мы разам, яно працуе само сабой тады. Так гэта залежыць і для тых беларусаў, якія там знаходзяцца, на бацькаўшчыны, і якія ў чужым свеце. Прытым мы гаворым, што ой, там як цяжка у Беларусі, там і турма, і ўсё. Паверце, тут не лягчэй. Жыць на чужыне, чужых людях, вельмі цяжка. Вельмі это кожны вам скажа, хто тут пражыў, як тут цяжка, як тут цяжка. Усе людзі, якія ў Беларусі там былі, божа мой, дактарамі навук, там тым, лекарамі, то яны зусім другой працай займаюцца, бо трэба выжываць. Таму трэба разумець, што тыя каштоўнасці, пра якія я кажу, яны аднолькавыя, што там, што тут. Мы адзіны народ, адна нацыя, ці там, ці тут. Мы не павінны раздзяляцца, таму што паяўляюцца такія, што ты тут, там они паехалі, в Амерыке жывуць, даляры на дрэве растуць. Это глупасці. Мы адзін народ, адна нацыя, у нас адна культура, і нам і там цяжка. І мы павінны памагаць сабе. А памагаць сабе – это значыць сваё берагчы, памагаць, развіваць на будучыню. Тады там, дзе мы застанёмся, там будзе наш дом. Шаноўныя сябры, дзякуй, што даглядзелі гэты крок да канца. Гэта было выбраныя падземныя гутаркі з Зянонам Станіславовичам Пазняком. А я нагадваю вам яшчэ раз, што на беларускі крок можна падпісацца пры ўмове, што гэта з'яўляецца для вас бяспечным. Таксама можна заданаціць, ахвяраваць на беларускі крок. Ну і, канешне ж, не забывайце пра вашыя каменты і падабаечкі. Сябры, да новых крокаў. Жыве Беларусь і слава Ўкраіне. Усё будзе добра. Ну і на самым прыканцы прапаную вам паглядзець гістарычны выступ Зянона Станіславовича Пазняка каля сабору святога Кірылы Турускага, беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы, што месціцца ў Брукліне, Нью-Йорк, пры адкрыцці помнікаў Тадэвушу Касцюшку і Кастусю Каліноўскаму ў сакавіку 2022 года. Уважаемые спадары и спадарыні, дорогие гости, вітаю вас у гэты ўрачысты дзень. І хочу нагадаць, што гэты ўрачысты дзень адбываецца ў трагічны час, калі наша краіна акупаваная, а на Украіну напалі акупанты. І ў сувязі з гэтым такое паведамленне. Сёння у барацьбе з расійскімі акупантамі загінуў беларускі ваяр Зміцер Апанасовіч. Беларуская група сёння ваявала, падбіла 3 БНП, ён быў цяжка паранены, сцёк крывёй і не жыве. Ён загінуў за Украіну і за Беларусь. Прапаную хвіліну маўчання. Продолжаем. Сегодня мы отчиняем помники 2 знакомитым героям, которые змагались за свободу Беларуси, Америки, Польши, Литвы и Украины. Генералу Андрею Тадевушу Бонавантуру Костюшку и Кастусю Каліновському. Бюсты героїв створив скульптор Генік Лойка, який вицерпів катаванні у лукашистській турмі за білоруську позицію, але здолів утячи від режиму і завершити творчу працю. Створенню помників сприяла Церковна Рада собору Кирили Туровського, владика Святослав
і беларуска-амерыканскае задзіночанне. Асаблівая падзяка арганізатару працы і каардынатару праекта Александру Хомченку. І цяпер пра нашых герояў. Генерал Андрей Тадевич Бонавантура Касцюшка – гэта сусветна знакамітая асоба. Ён нарадзіўся ў Беларусі у шляхетным праваслаўна-уніяцкім родзе, вучыўся ваенна-інжынернай справе ў Польшчы, удзельнічаў у вайне амерыканскага народа за незалежнасць у 1776-1783 годах, стварыў форт і арганізаваў знакамітую абарону ў Вест-Пойнце, быў генералам кантынентальнай арміі Амерыкі, сябрам Томаса Джефферсона, адзначаны ордэнам Цінцыната, асабіста кантактаваў з Наполеоном Бонапартам і рускім царом Александром I, уплываў на палітыку барацьбы за незалежнасць. У 1794 годзе генерал Касцюшка узначаліў паўстанне народаў Рэчы Паспалітай супроць царскай Расіі, якая захапіла нашы землі. Касцюшка застаўся героем у памяці народнай, у песнях і ў беларускім фальклоры. Народ любіў Касцюшку і спяваў пра яго: «Едзе, едзе наш Касцюшка, будзе бідзі маскалюшку. Наш Касцюшка слаўны быў, маскалёў ён добра біў». Сёння, калі расійскі мордар зноў акупаваў Беларусь і напаў на Украіну, справа Касцюшкі для нас жыве і натхняе на барацьбу за свабоду. На працягу 19 стагоддзя кожнае пакаленне беларусаў і палякаў паўставала супраць рускіх акупантаў, каб вярнуць свабоду. Вялікае паўстанне ў Беларусі, Польшчы і Літве адбылося ў 1863 годзе. У Беларусі барацьбу узначаліў Кастусь Каліноўскі. Каліноўскі сфармуляваў беларускую нацыянальную ідэю таго часу, якая была адлюстравана ў паролі паўстанцаў: «Каго любіш? Люблю Беларусь». Так узаемна. Каліноўскі быў малады, разумны і мужны чалавек. Яго схапілі царскія жандары ў выніку здрады. Перад смерцю у лукійскай турме ў Вільні Кастусь напісаў запавет з-пад шыбеніцы да беларускага народа, які заканчваецца так: «Бо я табе з-пад шыбеніцы кажу, народзе, што тагды толькі зажыве шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе». На сённяшні дзень, калі дзікі маскаль зноў захапіў нашу Беларусь і напаў на Украіну, гэты запавет Кастуся Каліноўскага гучыць як звон на змаганне. І не выпадкова адзін з аддзелаў беларускіх добраахвотнікаў, якія змагаюцца разам з украінцамі супраць расійскіх акупантаў, названы батальёнам імя Кастуся Каліноўскага. Дык няхай жа светлая памяць пра нашых герояў уздымае наш дух і вядзе нас да перамогі над расійскімі ворагамі чалавецтва, каб вечна была вольная Беларусь і вольная Украіна. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Прославляється, свідчається бюст. Я вас хочу вас дуже до тему, що у нас тут святого духа, і тобі я вас